11 кастрычніка, пятніца, Белсад-Зум і Віталь Бабін разам з вами. Добрый вечер. Размаўляем пра актуальна і галоўнае за сёння. Запрашаем. Лукашенко распачаў перадвыбарчую кампанію. У Маладзечна стартаваў так званы марафон адзінства. Больш нараджаць і ніякіх навязаных каштоўнасцяў, як БРСМ плануе стымуляваць раннія шлюбы. Будучыня ўжо побач. Ілон Маск прэзентаваў робатаксі. У Беларусі стартаваў гэтак званы марафон адзінства. Сваю маштабную грамадска-палітычную акцыю чыноўнікі пачалі з Маладзечна. У першы дзень прайшлі экскурсіі для гасцей гораду і раёну, сярод якіх былі блогеры і прапагандысты. Акрамя Маладзечна, марафон адзінства пройдзе яшчэ ў 13 гарадах Беларусі, у тым ліку ў Лідзе, Баранавічах, Жлобіне, Бабруйску і Воршы. У кожным арганізатары абяцаюць, цытата, насычаную двухдзённую праграму з конкурсамі, квестамі і лекцыямі. Пра старт марафону Лукашенко абвясціў яшчэ 17 верасня падчас урачыстасцяў з нагоды уведзенага ім Дня беларускага адзінства. З намі на сувязі палітолог Павел Усаў. Спадар Павел, вітаю вас. Добрый день. Вось гэты марафон адзінства, на ваш погляд, ці можна яго лічыць пачаткам перадвыбарчай кампаніі Александра Лукашэнкі? Тое, што пачатак, гэта працяг і вельмі актыўны працяг кампаніі. Відавочна, што атачэнне Лукашенка даволі добра прадумала тое, як будзе выглядаць гэтая кампанія, і абазначылі мэты гэтай кампаніі. Асноўная мэта – гэта, канешне, аднавіць палітычную згоду ў дзяржаве і аднавіць электаральную падтрымку для Лукашенка. Шляхам, канешне, вось такога інфармацыйнага ўздзеяння, шляхам дэманстрацыі эфектыўнасці ўлады ў палітычнай прасторы. Гэта дадае таксама магчымасці змяніць унутраную палітыку і змягчыць рэпрэсіі ў дачыненні да грамадства. Што будзе ўваходзіць у гэтую кампанію, акрамя гэтых паездак, нейкіх мерапрыемстваў палітычных у рэгіёнах, зараз цяжка сказаць, але відавочна, што інтэнсіўнасць гэтай кампаніі будзе даволі высокай. І хутчэй за ўсё выбары, сыходзячы з таго, што гэты марафон адзінства ўжо распачынаецца, могуць быць прызначаныя ў першай палове наступнага года, можа быць зіма, вясна, бо распачынаць і рэалізоўваць марафон, не падганяючы яго пад канкрэтную дату выбараў, бессэнсоўна, бо вось гэтую напружанасць інфармацыйную і ўздзеянне трэба трымаць ад пачатку электаральнай кампаніі да саміх выбараў, інакш потым гэты эфект, канешне ж, знікнець. Так вось, што яшчэ ўваходзіць у гэтую кампанію? Я думаю, акрамя нейкіх гучных дэкларацыяў і барацьбы з карупцыяй, а таксама дэманстрацыі таго, што ў Беларусі няма вайны на фоне таго, што адбываецца ва ўкраіне і ў Расіі, магчыма, не выключаю для ўзмацнення вось такога матыву згоды, бо менавіта згоды, марафон згоды, адзінства, пачнуць выпускаць некаторых палітычных вязняў, каб Лукашенко мог паказаць, што вось ён першы працягвае руку. Я думаю, што гэта закладаецца ў логіку гэтай кампаніі, але пытанне, ці гэтая логіка будзе рэалізавана менавіта так, зараз мне, прынамсі, цяжка сказаць. Але калі сыходзіць з аналіза рацыянальнага, вельмі цяжка нейкім чынам рацыянальна ацэньваць дзеянні Лукашенка, канешне ж, вызваленне палітычных вязняў станавіла б вельмі важны элемент вось гэтай кампаніі. Разам з тым, ужо падлічылі, што на выбары 2025 года ўлады плануюць выдаткаваць больш за 54 мільёны рублёў. Па актуальным курсе гэта 16 мільёнаў 300 тысяч долараў, што ў 1,5 разы перавышае кошт выбараў 2020 года. Чаму такі вялікі кошт гэтых выбараў закладаецца, спадар Павел, як лічыце? Кампанія 2020 году показала, што ў інфармацыйным плане і сацыяльным плане сістэма цалкам прайграла, яна не была гатовая да новых
выклікаў, якую прыносіць развіццё грамадства ў цэлым, бо калі мы паглядзім на 2020 год, адметнасцю той кампаніі была дыджыталізацыя, то бок фактычна пераняццё інфармацыйнай ініцыятывы і павесткі апазіцыйнымі коламі ці альтэрнатыўнымі кандыдатамі. Зараз улады імкнуцца перш за ўсё цалкам не тое, што кантраляваць інфармацыйную прастору, а панаваць інфармацыйнай прасторы. То бок асноўнае будзе кірунак на візуалізацыю поспехаў сістэмы і асабіста Лукашенка на падтрыманне яго індывідуальнай нейкай харызмы, ці гэта штучна будзе, ці гэта не штучна будзе зроблена. Ну, хутчэй за ўсё штучна, бо ўжо яго не тыя гады і не тая харызма, калі яна і была, што там некалькі год назад. Ну і, канешне, думаю, што важным будзе падтрымка сацыяльная і матывацыя тых людзей, якія будуць назіраць ці рэалізоўваць працэс галасавання. Гэта вось гэтыя камісіі выбарчыя, калі яны будуць сфарміраваныя, гэтая лаяльнасць, каб галасаванне праходзіла і падлік галасоў цалкам бесперашкодна, будзе матывавацца якраз такі такой матэрыяльнай падтрымкай. У сённяшняй сітуацыі гэта найбольш эфектыўны сродак для захавання вось эфектыўнасці сістэмы. Канешне ж, для ідэалагічных аддзелаў, для прапаганды, для стварэння нейкіх новых тэлеграм-каналаў ці іншых інфармацыйных каналаў, праз якія будзе сістэмна даносіцца вось гэты месседж таго, што ўлада знаходзіцца ў руках Лукашенка, і ён яе пусцяж ўладу кантралюе, як і кантралюе сітуацыю ў Беларусі. Ну, магчыма, яшчэ дадатковыя нейкія матэрыяльныя крыніцы, якія будуць патрабаваць забеспячэння дадатковай гэтай кампаніі. Ну, зараз цяжка акрэсліць, што менавіта яшчэ будзе новага у гэтай кампаніі, бо збольшага яна будзе адбывацца па тым старым лекалам, па той старай парадыгме, як і раней. Хаця, канешне, як я сказаў, ужо ў інфармацыйным плане будуць прынятыя нейкія дадатковыя меры. Ну, яшчэ важны момант, што будзе ў якасці фасадных кандыдатаў для Лукашенка, бо, канешне ж, павінны разумець, што ніякай рэальнай барацьбы не будзе. Гэта павінны быць абсалютна нулевыя кандыдаты, якія падчас сваіх выступаў будуць хваліць выключна Лукашенка, як гэта быў. Як спадарня Канапацкая, ці яна можа быць альтэрнатыўнай? Скажем так, а-ля Канапацкая, а-ля Гайдукевіч. То бок, каб не было нават паху нейкай рэальнай альтэрнатывы. Просто галоўная задача, акрамя рэлегітымізацыі і ўзмацнення ўласнага іміджу, гэта, канешне, паказаць, што ніякай альтэрнатывы па сутнасці не можа быць і не будзе. Разам з тым, вось Франак Вячорка, дарадца Светлана Ціхановская, даў інтэрв'ю чэшскаму каналу Форум-24, дзе заявіў, што пасля сыходу Лукашэнку альбо Масква паставіць свайго чалавека, альбо будзе Ціхановская. Вы кажаце, што такі варыянт безальтэрнатыўны. Чаму? Гэта не тое, што безальтэрнатыўны варыянт, гэта офіс Ціхановскай намагаецца намаляваць безальтэрнатыўны варыянт. Альтэрнатываў можа быць вельмі шмат. І яшчэ раз падкрэслю, кожны беларус можа прэтэндаваць на ўладу ў краіне, а не толькі Ціхановскай. На гэтым базуецца дэмакратыя. Такія падходы, якія агучваюцца Франакам, гэта абсалютны аўтарытарызм, але прапанова аўтарытарызму з боку дэмакратычнай супольнасці і безальтэрнатыўнасці Ціхановскай. Гэта абсалютна недэмакратычна і абмежаванае разуменне рэчаіснасці, бо мы не ведаем, у якіх умовах сыдзе Лукашенко. Калі Лукашенко сыдзе ва ўмовах панавання Расіі, напрыклад, пад ціскам Расіі, ніякая Ціхановская, ніякі іншы дэмакратычны кандыдат у прынцыпе не зможа прыйсці да ўлады ў Беларусі. Гэта проста будзе немагчыма. Калі Лукашенко сыдзе пад ціскам іншых вонкавых фактараў, рэвалюцыі ці нейкага дэмантажу, дэстабілізацыі сістэмы, то пры ўладзе будзе і застануцца тыя людзі, якія зрэалізуюць рэвалюцыю ці
будуць выкарыстоўваць працэс калапса сістэму на сваю карысць. Аднак жа знову трэба падкрэсліць, калі гэта будзе адбывацца ва ўмовах уплыву Москвы і моцнай Расіі, знову ніякай дэмакратызацыі ў Беларусі не адбудзецца. Таму гэтыя дэкларацыі, яны нічога з рэчаіснасцю у Беларусі не маюць супольнага. Ну, асабліва, калі вымалёўваецца тое, што для беларусаў ёсць толькі две магчымасці. Альбо Москва і любы кандыдат, які ёсць альтэрнатывай для Ціхановскай, гэта кандыдат ад Москвы, гэта маніпулятыўны трук, ну альбо Ціхановская. Іншага нібы выбару ўжо не існуе. Яшчэ раз падкрэслю, ён існуе, і канфігурацыя тых палітычных падзей можа быць вельмі розная. Ну, яшчэ раз падкрэслю, гэта намаганне нейкім чынам стварыць механізмы для апраўдання таго, што пасля 25-го году Ціхановская застаецца пры тых рэгаліях, якія яна на сябе наклала, такія як прэзідэнт-элект. Але гэта, яшчэ раз падкрэслю, гэта маніпуляцыі, і наўрад ці яны будуць прынятыя беларусамі. Але калі, напрыклад, гавораць пра сыход Лукашэнкі, пра які мы з вами абмяркоўваем, уласна, такі варыянт, то офіс Святланы Ціхановскай і сама Святлана Ціхановская неаднаразова падкрэслівала, што яна будзе проста пераходным чалавекам, які проста аб'явіць аб правядзенні новых і свабодных выбараў. То бок тут гаворка не ідзе, што Ціхановская стане наступнай прэзідэнткай Беларусі. Паслухайце, а як можа адбыцца гэты сыход? Любы чалавек, які прыйдзе замест Лукашенка, аб'явіць новыя выбары і вызваліць палітычных вязняў. Для гэтага не абавязкова, каб была Ціхановская. Знову, як мы бачым такі сыход? Дабравольнага сыходу, і мы ўсе зараз разумеем, і толькі наіўны чалавек не разумее, што Лукашенка ўладу так проста не аддаць. Калі гэты сыход адбудзецца, напрыклад, з прычыны смерці ці хваробы цяжкой на Лукашенка, то гэта не будзе перадача ўлады Ціхановскай, з якога ладу атачэння Лукашенка ці сам Лукашенка будзе перадаваць Ціхановскай свае функцыі прэзідэнцкія. Гэта нават у гэтай сітуацыі абсалютна абсурдна. Намеснікам ці спадкаемцам Лукашенка будзе хтосьці з ягонага бліжэйшага атачэння. Калі будзе такі чалавек, то ён на сябе пераймае ўсе гэтыя функцыі і абсалютна не будзе нечым там дзеліцца не той ж з Ціхановскай, але і ввогуле з дэмакратычнай супольнасцю ён прызначыць новыя выбары. Калі гэта будзе прэм'ер-міністр ці кіраўнік старшыня так званай Рады Рэспублікі, і праз гэтыя выбары рэлегітымізуе сябе ці накладзе на сябе легітымныя функцыі, так званыя фармальныя функцыі прэзідэнта. Дзеля таго, каб атрымаць гэтую ўладу, за гэтую ўладу трэба змагацца. На сённяшні дзень у апазіцыі няма ні стратэгіі, як нават пасля сыходу Лукашенка ці ў момант яго хваробы ці смерці аказваць ціск на тых людзей, якія будуць пры ўладзе, няма такой стратэгіі, няма рэсурсаў для таго, каб гэты ціск аказваць. То бок, акрамя дэкларацыі, нейкіх палітычных заяваў, рэальных механізмаў на сённяшні дзень ні ў Ціхановскай, ні ў новых структур апазіцыйных няма. На жаль, з гэтага трэба сыходзіць. Але самае важнае і самае праблемнае, што няма ніякай стратэгіі. Спадар Павел, дзякуй вялікі вам за гэтую размову. Пяты дзень Нобелеўскага тыдня ў Нарвегіі абвясцілі лаўрэата прэміі міру. Сёлета ўзнагароду атрымае японская арганізацыя Ніхон Хіданкё. Яна аб'ядноўвае тых, хто выжыў пасля бамбаванняў Хірасімы і Нагасакі. Адна з мэтаў арганізацыі прасоўваць ідэю адмовы ад ядравай зброі. Пра іншыя падзеі ў свеце і ў Беларусі ў нашым аглядзе. Чарговая нерухомасць апанентаў рэжыму Лукашэнкі пайшла з аўкцыёну. На электроннай пляцоўцы Белюрзабеспячэння прадалі офіснае памяшканне ў цэнтры Менску, якім валодаў палітвязень Эдуард Бабарыка, асуджаны агулам на 10 гадоў калоніі. Да аўкцыёну дапусцілі толькі дваіх асобаў. У выніку офіс плошчаю 31 квадратны метр на вуліцы Шорнай прадалі больш чым за 155 тысяч рублёў.
Еўракамісія адклала ўвядзенне новых правілаў заезду і выезду ў шэнгенскую зону грамадзянаў трэціх краінаў. Сістэма ІІС мелася запрацаваць з 10 лістапада, але некаторыя краіны еўразвязу сталіся не гатовымі да яе ўвядзення. Дата чарговага запуску пакуль невядомая. Сістэма ІІС – гэта аўтаматызаваны рэестр для падарожнікаў, якія маюць кароткатэрміновыя турыстычныя або бізнес-візы для заезду ў еўразвяз. Пасля ўвядзення сістэмы на мяжы трэба будзе не толькі паказаць пашпарт, але і сфатаграфавацца ды зрабіць сканаванне адбіткаў пальцаў. Украінская журналістка Вікторыя Рошчына памерла ў расійскім палоне. Інфармацыю пацвердзіў упаўнаважаны Вярхоўнай Рады ў правах чалавека Дмытро Лубінец. Аднак прычыны смерці пакуль невядомыя. Вікторыя Рошчына працавала ў выданні «Громадская», ды як пазаштатны аўтар ва «Украінскай праўдзе». Яна знікла без вестак летась у жніўні. Паводле украінскіх медыяў журналістка рыхтавала матэрыял на акупаваных Расіяй тэрыторыях. Сёлета ў траўні расійскія ўлады ўпершыню прызналі, што Вікторыю затрымалі і ўтрымліваюць на тэрыторыі Расіі. Паўночнае зянне над Беларуссю. Незвычайную прыродную з'яву ўначы можна было назіраць ва ўсіх рэгіёнах краіны. Неба, афарбаванае ў зялёныя, фіялетавыя і чырвоныя адценні, трапіла ў аб'ектывы беларусаў. А метэаролагі адзначаюць, што такое яркае паўночнае зянне стала вынікам магутнага сонечнага выбліску, які выклікаў інтэнсіўныя геамагнітныя буры на зямлі. Стымуляваць моладзь больш актыўна браць шлюбы і нараджаць дзяцей. Міністэрства працы і сацыяльнай абароны разам з БРСМ анансавалі амбітныя планы ў паляпшэнні беларускай дэмаграфічнай сітуацыі. Намеснік міністра працы і сацыяльнай абароны Валерый Кавалькоў заявіў, што калі жанчына народзіць дзіця ва ўзросце ад 20 до 25 гадоў, то з імавернасцю каля 75% у яе будуць яшчэ дзеці. Пры гэтым ён прызнаў, што летась сярэдні ўзрост беларусак, якія нарадзілі першынца, склаў 27 гадоў. У БРСМ жа заклікаюць моладзь не проста ствараць сем'і, але і трымацца гэтак званых традыцыйных каштоўнасцяў. З намі на сувязі Ірына Сідорская, медыадаследніца і гендерная даследніца, былая выкладчыца БДУ. Спадарня Ірына, вітаю вас. Прывітанне. На ваш погляд, як Міністэрства працы і БРСМ будуць эфектыўна працаваць для таго, каб беларускі яшчэ больш актыўна заключалі вось гэтыя шлюбы і нараджалі дзяцей? Якія гэта могуць быць захады? Вось для мяне гэта таксама пытанне, таму што я бачу у гэтым толькі рыторыку. Рыторыку менавіта ў тым рэчышчы, як вось кіраўнік дзяржавы заклікае, як іншыя чыноўнікі і чыноўніцы вышэйшага ранку заклікаюць хутчэй нараджаць дзяцей, хутчэй заключаць шлюбы. Але што на самой справе можна зрабіць, я не ведаю адказу. Бо на самой справе Беларусь ідзе ў тым жа трендзе, як і ўсе астатнія еўрапейскія развітыя краіны. Тое, што зараз нараджаецца менш дзяцей, тое, што людзі бяруць шлюб у больш сталым узросце, гэта аб'ектыўны тренд. Гэта нармальна, гэта адпавядае таму грамадству, у якім мы жывем. І таму, як можна пераламіць гэты тренд, калі ты на самой справе не вельмі багатая дзяржава, калі ў цябе твае грамадзяне і грамадзянкі не ўпэўнены ў заўтрашнім дні, я не ведаю. Але агулам, навошта ўладам вось такая ініцыятыва? Зразумела, што яны гэта тлумачаць тым, што чым раней нарадзіш, тым больш магчымасцяў нарадзіць яшчэ 2-3 дзяцей. І адкуль гэтая статыстыка бярэцца? Ці гэта такія рэальныя дадзеныя нейкія? Не, для мяне гэта таксама як бы навіна. Я не ведаю вось такіх даследаванняў, якія менавіта вось бы пацвярджалі гэтую думку. Мне здаецца, гэта такая звычайная жыццёвая мудрасць. Вось у 25 народзіш, так у цябе яшчэ там шмат часу. Але глядзіце, гэта падыход такі колькасны, па-першае, што як быццам галоўнае не якасны падыход, не тыя дзеці, якія ўжо нарадзіліся, і не тыя дарослыя, якія ўжо нарадзіліся, жывуць, вось каб для іх стварыць такія самыя лепшыя умовы. А вось менавіта браць колькасцю. Давайте яшчэ. Але вось гэта не сучасны тренд. Гэта, здаецца, там у 19 стагоддзі, можа,
яшчэ быў у дэмаграфіі такі колькасны падыход. А зараз, ну, як бы ўсе разумеюць, што скарачэнне нараджальнасці – гэта аб'ектыўна. І давайце як бы жыць з тымі людзьмі, якія ёсць. І давайце ствараць для іх максімальна лепшыя умовы, каб людзі, ну, напрыклад, жылі больш, каб яны былі працаздольныя больш, каб яны там адукаваліся праз усё жыццё, каб у іх было добрыя там медыцынскія паслугі. Ну, вось якасны падыход сёння ў трэндзе, а не вось такі колькасны. Разам з тым, сакратарка БРСМ Вераніка Гудкова выказалася за культываванне традыцыйных сямейных каштоўнасцяў. Яна кажа, што мы ўсе бачым, які ўплыў аказвае на нашу моладзь навязаныя каштоўнасці. Спадарня Ірына, пра якія навязаныя каштоўнасці можа ісці гаворка? Ну, вось таксама гэта пытанне хутчэй для тых, хто пра гэта гаворыць. Ну, можа, яны маюць на увазе вось тыя прынцыпы, ну, напрыклад, рознай гендернай ідэнтыфікацыі, шлюбаў паміж квір-людзьмі, там гендернага перахода і гэтак далей. Але гэта дакладна не спыняе нараджальнасць, наадварот, тыя ж самыя шлюбы паміж людзьмі аднаго полу, ну, яны таксама, значыць, працуюць на тое, каб было больш сямей, і каб, напрыклад, гэтыя людзі таксама альбо нараджалі дзяцей, альбо гэтых дзяцей усынаўлялі. Але я яшчэ раз бачу ў гэтым толькі рыторыку, толькі пра тое, што вось ёсць Захад, ён як быццам бы вось такі няправільны, а мы, там, Беларусь і вось Расія, гэта як бы краіны, у якіх традыцыйныя каштоўнасці, што ў нас як быццам вось так, як яно павінна быць па прыродзе. Але гэта, ну, гэта яшчэ раз, гэта толькі рыторыка, гэта маніпуляванне грамадскай думкай. І я бачу ў гэтым нерэальныя нейкія шляхі, вось як на самой справе можна дапамагчы маладым сем'ям і не вельмі маладым сем'ям, бо людзі могуць, ну, як бы на самой справе аказацца ў розных сітуацыях, і ім можа быць патрэбна дапамога. А гэта вось менавіта толькі словы і толькі пра тое, што вось вы грамадзяне, вы як быццам павінны нараджаць. Што вось гэта як бы, ну, вось прамы ваш абавязак, бо ёсць нейкая гэта дэмаграфічная бяспека. Але вось пра тое, што дзяржава робіць, ну, як бы пра гэта вельмі мала. Супрацьстаянне заходнім каштоўнасцям ці ўсё ж такі ўлады бачаць у гэтым праблему, таму што ўслед за Расіяй, я так разумею, спадарня Качанова пра гэта ўжо казала, у Беларусі плануюць увесці адказнасць за прапаганду ЛГБТ-каштоўнасцяў ці ЛГБТ-прапаганда, як яны гэта называюць. Ці ў гэтым пытанне таксама, што калі ўвядуць такое заканадаўства, то людзі будуць баяцца праяўляць свае сексуальныя скіраванасці, сексуальную сваю арыентацыю і будуць у большай ступені браць традыцыйныя шлюбы? Я думаю, што яны хочуць, каб такія людзі, і нават не толькі квір-людзі, але нават квір-ідэі, яны как бы пайшлі з публічнай прасторы. Гаворыцца менавіта чаму пра прапаганду, беру ў двукоссе, бо на самой справе ніякай ЛГБТ-прапаганды не існуе, яна не можа існаваць, а калі б яна і існавала, яна была б неэфектыўнай, бо там сексуальная арыентацыя гэта ад прыроды. І ніякай прапагандай альбо там антипрапагандай, ну, немагчыма зрабіць там з гетэраасобы гомаасобу і наадварот. Мне здаецца, яны не хочуць, каб вось нейкія альтэрнатыўныя ідэі былі ў публічнай прасторы і каб людзі ведалі, ну, пра тое, што мы ўсе розныя, што мы можам як бы па-рознаму да гэтага адносіцца, і што вось каб былі публічныя дыскусіі, гэтак далей. Не, аўтарытарнай дзяржаве гэта
як бы не патрэбна, ёй патрэбна, каб усе рабілі тое, што гаворыць, як бы гаворыць улада, і як бы, ну вось, каб было такое аднадумства, і як бы усе былі правільныя грамадзяне і рабілі толькі тое, што дзяржава патрабуе. Яшчэ одно важное пытанне, якое ўздымаюць улады, гэта праблема абортаў альбо спаронаў. Кажуць, што колькасць іх у Беларусі зніжаецца з кожным годам і што ў гэтым таксама прычына, што ўлады, медыцынскія работнікі праводзяць эфектыўную перадабортную кансультацыю. Спадарня Ірына, як вы лічыце, ці ў гэтым асноўная прычына таго, што аборты ў Беларусі зніжаюцца? Глядзіце, калі яны гавораць, што зніжаюцца колькасць абортаў, яны даюць толькі абсалютную лічбу. Яны не гавораць, што на колькасць жанчын такога-то ўзросту. А можа, жанчын вось такога ўзросту стала менш? Можа, стала менш цяжарнасцей, і таму стала менш абортаў. Канешне, добра, калі колькасць абортаў змяншаецца, і аборт не павінен быць сродкам кантрацэпцыі, гэта зразумела. Але глядзіце, дзяржава нічога не гаворыць пра тое, што вось ёсць інфармацыя пра кантрацэпцыю, і гэта кантрацэпцыя даступная людзям. Яна ёсць у продажы, і яна там не вельмі дорага каштуе, і кожная пара, кожная сям'я могуць яе выкарыстоўваць. Пра гэта нічога не ідзе гаворкі. І нават вось як бы эфектыўнасць перадабортнага кансультавання, яна як быццам у тым, каб меншая колькасць жанчын зрабіла аборт. Але гэта не так. На самой справе эфектыўнасць перадабортнага кансультавання менавіта дапамагчы жанчыне прыняць тое рашэнне, якое будзе найлепшым у яе сітуацыі. І тое, што падыходзіць адной жанчыне, іншай будзе зусім не падыходзіць. А вось такі падыход, што вось, гэта як быццам перадабортнае кансультаванне, яно вось як быццам толькі для таго, каб менш было абортаў. Але не гэта скарачае колькасць абортаў. І яшчэ я тут вось бачу такі тренд. Дзяржава хоча і перадабортным кансультаваннем, і тым, каб больш маладыя людзі стваралі сем'і і нараджалі, яна як бы хоча, каб гэтыя людзі былі больш залежнымі ад дзяржавы. Бо калі гэта зусім маладыя людзі, у якіх там няма ні працы, ні добрай адукацыі, ні эканамічных магчымасцяў, тады яны будуць залежнымі ад дзяржавы, тады яны будуць рабіць усё тое, што дзяржава ад іх патрабуе. Напрыклад, галасаваць на выбарах так, як гэта патрэбна, бо у іх няма на што абапярэцца свайго. І вось як бы я бачу тут такую выразную маніпуляцыю. На самой справе людзі павінны самі прымаць вось усвядомленае рашэнне. Калі мець дзяцей, колькі, у якіх выпадках, тады яны больш самастойныя і больш незалежныя. Але, як бы падобна беларускай дзяржаве зараз гэта не трэба. Зразумела, дзякуй вялікі вам за гэтую размову. Будучыня мусіць выглядаць як будучыня. Гэта амерыканскі бізнесовец Ілон Маск выказаўся наконт новых аўтамабіляў ад кампаніі Tesla. А менавіта робата-таксі, кіберкэб і мікрааўтобус робаван. У абодвух транспартавых сродках адсутнічаюць стырно і педалі. Убачыць такія цалкам аўтаномныя аўты на дарогах можна будзе не раней, як праз 2 гады. А пакуль што прапануем паглядзець на іх у нашай праграме без каментара.
На гэтым ставім кропку ў нашым выданні. Дзякуй за прагляд. Глядзіце нас у будні адразу пасля выдання аб'ектыву. Развітваюся, зычу спадарству прыемнага вечара і добрых выходных.